Так, хворыя. Зараз я пачну прыём. Ой, так. Фу, хм, хм. Не хвалюйцеся, усім дапамагу. Хто першы? А, вы. Уважліва слухаю. Што ў вас баліць? Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яна. Ой, калыханка пачалася. Добры вечар усім. Яначка, а што ты робіш? Я не Яначка. Ой, а хто? Доктар Яна. Не бачыш? Я вяду прыём. А, цяпер зразумела. Так што, хворы, займайце чаргу. Я абавязкова вас вылечу. Але ў мяне нічога не баліць. Ай, Буслік, ну які ты някемлівы. Я ж гуляю, а ты мне дапамажы. Зрабі выгляд, што хварэеш. Але я не хачу рабіць такі выгляд, бо раптам я захварэю на самай справе. Як гэта можа адбыцца? Не ведаю, але я не вельмі люблю хварэць. Ой, добры вечар, дзядуля. О, прывітанне. О, што гэта было? Не што, а хто, Яначка? Наш дзядуля. Дзядулю я пазнала, але што ён сказаў і куды пайшоў? Сказаў штосьці незразумелае. І куды пайшоў? Не ведаю. Дзіўна, а на галаве ў яго што было? Я не паспеў разглядзець. Так, трэба паклікаць дзядулю і спытацца ў яго, што ўсё гэта значыць. Давай паспрабуем. Дзядуля! Дзядулечка! Хадзіце да нас! Ой, ой, прабачце, я не магу з вамі гуляць. Я зараз вельмі заняты. Ой, Я зразумеў. Цікава, і што ты зразумеў? Дзядуля вырашыў з намі пагуляць. У што? Ён нам загадвае нейкія рэбусы, а мы павінны іх разгадаць. А навошта ён пры гэтым бегае туды, сюды, туды, сюды? Ха, напэўна, такія правілы гульні, каб нам складаней было здагадацца, пра што дзядуля гаворыць. А хустка ў яго на галаве навошта? Ты яшчэ так дзіўна завязана? Пра хустку я не ведаю. Можа, зараз так модна? Я модай цікаўлюся, але нічога такога, здаецца, не бачыла. Яначка, калі гэта гульня, давай яшчэ раз паклічам дзядулю. Можа, у гэты раз ён нам раскажа правілы. Ну, давай паспрабуем. Дзядуля! Хадзіце да нас, калі ласка. Ага, іду, іду. Ой, ну што, мае кветачкі, а, сумуеце, а? Не, Не. стараемся здагадацца, у што вы з намі гуляеце. О, А хустка гэта таксама для гульні? Ці зараз так модна? якая мода, якая гульня. У мяне зуб баліць. Ой. Ага. Так моцна. Ай, ого. Ой, дзядуля, дык вам трэба тэрмінова бегчы да стаматолага. Правільна. Не-не-не. Правільна, нават малы буслік гэта ведае. Не, да стаматолага я не хачу. Гэта яшчэ чаму? Ай, баюся. Але гэта смешна, дзядуля. Ой. Вы ж дарослы, а дарослыя ўрачоў не баяцца. Справа ў тым, мае харошыя, што я вельмі даўно не быў у стаматолага. Ну, не было патрэбы. Але да гэтага доктара трэба хадзіць, нават калі нічога не баліць. Ага, для праверкі. Ну, неяк не было часу. А цяпер, ой, як забалеў зуб. Ой, Так, дзядуля, вы зараз жа апранайцеся да стаматолага. ой. З вострым болем доктар прымае нават ноччу. Ай, не-не-не-не, мяне і Топа адпраўляў да зубнога. Не, Вось бачыце, Ай. нават Топа. паведае, што вам патрэбна дапамога доктара. Ага, дапамога. Топа сказаў, што мой зуб балючы, хутка вырвуць, і ўсё. А другія ж у мяне зубы не вырастуць. Ой-оечки. О, так, аёечкі, не, лепш я з кампрэсам пахажу, ды зёлак розных завару, можа, болі супакоіцца. Не-не, Ой. яшчэ раз не. Ой. Знайшлі каго слухаць, дзядуля? Ага. Топу. Ну. Ён вам глупства некае сказаў. Хворы зуб можна вылечыць. Зусім не абавязкова яго вырываць. А вось калі вы, дзядуля, будзеце доўга цярпець боль, Ну. зуб сапраўды можа зусім сапсавацца. Ой. Чым больш вы адцягваеце лячэнне, дзядуля, тым горш. Ой, вы так лічыце? А? Мы ўпэўнены. Так што хуценька апранайцеся і бяжыце да доктара. Ой, ну добра, ой, мае разумнікі маленькія, добра, пабягу да доктара. Зараз усё будзе добра. Ага, ой. І вы, сябры, ні ў якім разе не прапускайце візіты да стаматолага. Лячыць зубкі зусім не страшна. Затое потым у вас заўсёды будзе вельмі прыгожая усмешка. І зубкі ніколі не будуць балець. Яночка, гледачы кажуць, што ўсё так і робяць. Таму што нас глядзяць самыя разумныя дзеткі. А давай разам з нашымі сябрамі паглядзім цікавы мультфільм. Выдатная прапанова. Глядзім. Так, добра, дзядуля, добра. Ой. Ой. Сябры, дзядуля патэлефанаваў і сказаў, што ўсё ў парадку. Ой, зараз яму вылечаць зуб. І дзядуля вернецца. Ён даручыў нам з вамі развітацца. Так што адпраўляйцеся чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. І мы зробім тое самае. Дабраныч, сябры. Як кажа дзядуля, вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.